Важным гарантам якасці жыцця з'яўляецца забеспячэнне роўных магчымасцей для ўсіх грамадзян і камфорту іх жыццядзейнасці. На Гомельшчыне зараз пражывае больш як 91 тысяча чалавек з абмежаванымі магчымасцямі. Звыш 12 тысяч з іх працаўладкаваныя. Особое внимание уделяется работе, направленной на социальную реабилитацию, абилитацию граждан с группой инвалидности. В рамках деятельности территориальных центров оказываются различные виды социального обслуживания и услуг. Наиболее востребованная из них – это услуга социального работника на дому, которая охвачена более 7 тысяч граждан. Для работы с молодыми инвалидами на базе территориальных центров организована работа отделений социальной реабилитации и абилитации инвалидов, которые посещают более 1000 граждан. Акрамя аказання медыцынскай дапамогі для людзей з інваліднасцю ў краіне прадугледжаны розныя віды матэрыяльнай і сацыяльнай падтрымкі. У структуры камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне дзейнічаюць 15 сацыяльных пансіянатаў. У рэгіёне праходзяць мерапрыемствы да Дня інвалідаў. Гэта творчыя конкурсы, выставы, спартыўныя спаборніцтвы і дыскусійныя пляцоўкі. Акрамя таго, у межах акцыі «Тыдзень даступнай культуры» людзі з абмежаванымі магчымасцямі могуць бясплатна наведаць музеі і мастацкія выставы, якія працуюць у бібліятэках. Пры сабе трэба мець пасведчанне.